Правілы кантактаў з беларускімі і расійскімі спартоўцамі на парыжскай алімпіядзе распрацавалі ва ўкраіне. Украінскім атлетам рэкамендуюць не фатаграфавацца з беларусамі і расейцамі, трымацца на адлегласці падчас узнагароджвання, а ў выпадку правакацыі прапануюць паведамляць кіраўніцтва украінскай дэлегацыі. У эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю на галоўнае інфармацыйнае выданне. Следчы камітэт распачаў крымінальныя справы супраць службовых асобаў Польшчы, Литвы и Латвии. Я это вижу как просто элемент. Я не совсем люблю использовать это слово, но все равно гибридной войны Беларуси и России против Европы. 10 месяцаў у чарзе да стоматолога. Як вязні ў калоніях страчваюць здароўе. Это уже не домыслы, что людей лишают медицинской помощи. Это факт, что людей сознательно лишают медицинской помощи. И, по сути, создается подход из разряда, главное, он там не помер, потому что слишком много шумихи. Саджаць бульбу, збіраць камяні і будаваць Байкала-Амурскую магістраль, на якую працу заклікаюць ісці беларускіх студэнтаў. Такая танная праца гэта заўсёды для любых працадаўцаў, прадпрыемстваў такая дапамога. Яны, конечно, вельмі рады, што прывезуць ім студэнтаў. Следчы камітэт Беларусі заявіў пра 3 заведзеныя крымінальныя справы супраць неназваных службовых асобаў Польшчы, Літвы і Латвіі. Падставай стаўся міграцыйны крызіс. У чым менавіта і з якой мэтаю ведамства Андрэя Шведа вінаваціць функцыянераў з суседніх краінаў, разбіраўся Ян Федарович. Гвалт, забойства, рабаванне і катаванне на мяжы. Следчы камітэт Беларусі вінаваціць у гэтым неназваных службовых асобаў суседніх краінаў Еўразвязу. Распачатыя 3 крымінальныя справы. У ідэальныя з пункту гледжання беларускіх уладаў гэты кейс добра было б выкарыстоўваць у міжнародных арганізацыях. Таксама следчы камітэт назваў лічбы загінулых падчас незаконных спробаў трапіць з Беларусі ў Еўразвяз. 11 асобаў на мяжы з Польшчай, 12 з Литвою и 16 с Латвией. Лукашенко и его сотрудники, они используют мигрантов как инструмент. Вынудительно привозят этих людей на границу и вынудительно перебрасывают их на другую сторону. Но с другой стороны, польские, литовские и латвийские пограничники тоже обязаны. Нельзя физически вывозить людей, которые просили убежища в данной стране, опять в эту другую сторону. Калі менавіта былі заведзеныя крымінальныя справы, дакладна невядома, але сам факт іх існавання агучылі менавіта цяпер. Постоянно идет попытки пересекать границу. Но может сейчас, потому что немножко теплее, приедет какая-то новая, существенно в количественном виде волна, и вот эта подготовка к этой волне. Адметна, што некалькі тыдняў таму наконт смерцяў мігрантаў на мяжы Лукашенко выказаўся на сустрэчы з Путиным. Больше всего меня волнует, я об этом говорю, политика польского руководства. Зачем им эта конфронтация? И литовцы, латыши. Сейчас снег растаял, обнажились, трупы валяются прямо на границе. Лукашенку днямі адказаў кіраўнік польскага міністэрства замежных справаў Радослаў Сікорскі. Лукашенко скасаваў візавы рэжым для шэрагу краінаў, якія мы ў Еўразвязе лічым крыніцамі міграцыйных рызык. Мігрантаў прывозяць на аўтобусах, спансаваных рэжымам на мяжу, а затым беларускія памежнікі прымушаюць іх спрабаваць перайсці мяжу Польшчы і ЕЗ. Магчыма, яны спадзяюцца прымусіць нас заплаціць нейкі выкуп. Нам нельга паддавацца гэтаму шантажу. Міграцыйны крызіс на мяжы Беларусі з краінамі Еўразвязу з рознай ступенню інтэнсіўнасці трывае з 2021 года. Тады, пасля ўвядзення супраць нашай краіны санкцыяў праз прымусовую пасадку з самалёта Ryanair, Лукашенко анансаваў выхад з памежных дамоваў наконт незаконных мігрантаў. Ребята, этого не будет. После той политики, которую вы проводите в отношении Беларуси и России.
Першапачаткова мігранты з краінаў Азіі і Афрыкі кіраваліся праз Беларусь у Літву, але ўвосень таго ж года яны заатакавалі польскую, а потым і латвійскую мяжу. Як вынік, краіны-суседкі зачынілі большасць памежных пераходаў, а да таго ж усталявалі плот на межах з Беларуссю. Выглядае, цяпер менскі рэжым спрабуе пераламаць сітуацыю. Эту тему можно выкарыстоўваць для того, каб просто заходзіць у інфармацыйную прастору суседніх краін, гуляць на полі праваабарончых арганізацый, левых арганізацый, тым чынам аказаць нейкі дадатковы ціск на улады суседніх. Упершыню пра забойствы на мяжы паведаміў Эміль Чэчко, польскі жаўнер, які дэзерціраваў з войска і выправіўся ў Беларусь. Там ён трапіў да прапагандыстаў, якім заявіў, што ўласнаручна расстрэльваў мігрантаў. Завше не было таких. Никогда не было такой ситуации, чтобы мы проводили мигрантов и их не убили. Мы всегда убивали. Зрэшты, неўзабаве ў Менску Чэчку абвясцілі памерлым праз самазабойства, а факты расстрэлаў мігрантаў польскімі жаўнерамі следчы камітэт не пацвердзіў. Ведомства Андрэя Шведа вінаваціць памежнікаў суседніх краінаў у прымусовым адцісканні мігрантаў назад у Беларусь. Ян Федарович, Белсат. Беларускія вайскоўцы завершылі ўдзел у камандна-штабным вучэнні «Пояс бяспекі-2024». Яны праходзілі гэтымі днямі ў Тэгеране. Паводле афіцыйнай інфармацыі, яны адпрацоўвалі навыкі барацьбы з тэрарыстычнымі фармаваннямі. Беларускую дэлегацыю ўзначальваў старшыня галоўнага ўпраўлення баявой падрыхтоўкі ўзброеных сілаў генерал-маёр Аляксандр Бас. Ён абмеркаваў з іранскім бокам пытанне развіцця супрацы ў галіне вайсковай падрыхтоўкі. Сваім меркаваннем пра такое партнёрства падзяліўся ваенны аналітык Белсату Зміцер Міцкевіч. Гэта сведчыць пра тое, што рэжым Лукашэнкі так афіцыйна далучаецца да гэтай восі зла, якая фармуецца пры непасрэдным удзеле Расійскай Федэрацыі. То бок гэта мы бачым, што сама Расія, Іран, КНДР, і рэжым Лукашэнкі. Зразумела, што над усім гэтым навісае моцна цень Кітая, таму што без падтрымкі Кітая існаванне ўсіх гэтых дзяржаваў было б немагчымае папросту ў цяперашняй форме. Адпаведна, вось мы можам казаць пра рэальна афармленне такой антызаходняй кааліцыі. Вельмі верагодна гэта датычыць зборы беспілотнікаў на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, магчыма перадачы тэхналогій адпаведных дзеля таго, каб рэжым Лукашэнкі мог пасля пахваліцца сваім нейкім беспілотнікам. І таксама тое, што ім цікава, гэта супраца ў галіне ракетных тэхналогій. Александр Азараў сустрэўся з амбасадарам Украіны ў асаблівых даручэннях у справах Беларусі Ігарам Кізімам. Кіраўнік Байпол перадаў украінскаму боку спіс беларускіх партызанаў, якіх асудзілі за дзеянні ў падтрымку Украіны супраць расійскай агрэсіі і прапанаваў абмяняць іх на расійскіх военнопалонных ва Украине. Мы составили список из 17 человек. Это белорусы, которые осуждены режимом Лукашенко за участие в акциях в поддержку Украины. В основном это как раз те, кто участвовал в рельсовой войне. Мы собрали полную информацию, что упоминалось в СМИ про этих людей, персональные данные, ссылки, за что они осуждены, приговора. И все подробно описали и передали вчера Игорю Кизиму. Состоялся с ним разговор на эту тему. Он сообщил, что проблема белорусских партизан не стоит в политических кругах украинских, и об этом мало кто знает. И не обсуждает этот вопрос вообще. Но обещал этот список изучить и сообщить о его существовании своим коллегам, поднять этот вопрос среди украинских политиков о возможном включении белорусов, которые фактически участвовали в этой войне на стороне Украины, для того, чтобы можно было обменять в качестве военнопленных, либо по каким-либо другим основаниям оказать им помощь. Святлана Ціхановская ўпершыню наведвае Мальту. Працоўны візіт адбываецца на запрашэнне міністра замежных справаў гэтай краіны Яна Борга. Мальта з'яўляецца сябрам Рады бяспекі ААН. І толькі вось учора скончыла месяц свайго старшынства, але яна можа падымаць беларускія пытання ў Радзе бяспекі рэгулярна. І тут два аспекты ёсць. Гэта тэрор
і злачынствы супраць чалавечнасці, і другое гэта паглынанне Беларусі Расіяй. Мальта можа быць невялікая краіна, але сёння мае вялікі ўплывовы голас у міжнародных арганізацыях. У праграме візіту запланаваная сустрэча з прэзідэнтам Мальты Мірэм Спітэрэ де Бона, спікерам парламента Анджела Фаруджа, старшынёй Еўрапарламента Робертай Мецолай. Рыхтуецца падпісанне пагаднення паміж беларускімі дэмакратычнымі сіламі і еўрапейскім парламентам. Здароўе і турма. Ці сумяшчальна гэта? Праваабаронцы паведамляюць пра крытычную сітуацыю з медычным абслугоўваннем у магілёўскай калоніі. Гаворка перадусім пра стаматалогію. Візіту да спецыялістаў даводзіцца чакаць амаль год. Сітуацыя ў Магілёве – гэта выключэнне ці такая ж карціна па ўсёй Беларусі? Пра здароўе вязняў распавядзе Алесь Яшчанка. Чарга да стаматолага на 10 месяцаў, і нават гэта не дае гарантыі, што доктар прыме і вылечыць. Пра такую сітуацыю ў магілёўскай калоніі нумар 15 адразу з некалькіх крыніцаў даведаліся праваабаронцы з ініцыятывы Mayday Team. Увогуле праблема яна характэрная для любой пенітэнцыярнай сістэмы, але вось так востра яна калі стаіць, то я думаю, гэта ўсё ж такі спецыфіка канкрэтна гэтай 15-й калоніі. Хаця ведаеце, я кажу, што спакуса такая ёсць у стаматолага пайсці ж па шляху выдалення зубоў замест яго лячэння. Былы палітвязень Міхаіл Жамчужны адбываў тэрміны ў калоніях у Навасадах, Івацевічах і ў Горках. Зубы тады літаральна пасыпаліся. Из-за нехватки витаминов был пародонтоз и цинга то же самое. Праблемы з зубамі маюць шмат якія вязні, але галоўная цяжкасць, калі трэба трапіць практычна да любога спецыяліста. Палітычным яшчэ больш складана. Дакладна ведаю, што аператыўныя супрацоўнікі давалі ўрачам команду до 38 температуру, не лечить за температуру и не давать вызволения от працы. Не пераконвала турэмную адміністрацыю нават тое, што некаторыя вязні маюць сур'ёзныя захворванні. У мяне быў цукровы дыябет, і я постоянно повинен был контролировать узровень, например, цукру у крови. Так? А я за 1,5 года у колонии я ни одного разу не смог померить у себе узровень цукру у крови, потому что этой послуги мне не оказывали. Цынічнымі на гэтым тле выглядаюць прапагандысцкія праграмы. У іх умовы ў калоніях параўноўваюць ледзь не з санаторнымі. Вот наш дворик, получается, прогулочный, где мы гуляем, то есть проводим приятное время. То есть, а то, что пишут зарубежные СМИ, это полнейшая неправда. Тут созданы все условия. А вось гэта рэчаіснасць. Паводле праваабаронцаў за кратамі памерлі наступныя палітвязні. Вітольд Ашурак, спынілася сэрца, хоць на здароўе раней не скардзіўся. Мікалай Клімовіч, інвалід другой групы, меў праблемы з сэрцам, перанёс інсульт. Мастака Алеся Пушкіна з прабадной язвай непрытомнага прывезлі ў гарадзенскі шпіталь. Не ўратавалі. Вадзім Храсько цяжка хварэў, памёр ад пнеўманіі. Ігор Леднік, інвалід другой групы з прычыны сардэчнага захворвання. Александр Кулинич помер от ишемичной хворобы сердца. Эти люди находились в нечеловеческих условиях, лишенные нормального питания, лишенные нормальной медицинской помощи. То есть это уже не домыслы, что людей лишают медицинской помощи. Это факт, что людей сознательно лишают медицинской помощи. И, по сути, создается подход из разряда, главное, он там не помер, потому что слишком много шумихи. Шмат хто з гэта палітвязняў з улікам, скажем адразу, што яны ўвогуле не павінны быць у месцах пазбаўлення волі, гэта першае. І, канешне, на волі яны самі адказвалі у значна большай ступені за сваё здароўе. А ў пенітэнцыярнай сістэме адказнасць за здароўе вязняў нясе адміністрацыя установы. Праваабаронцы зазначаюць, паводле стану на красавік прынамсі 255 палітвязняў за кратамі застаюцца ў сферы асаблівай рызыкі. Сярод іх асобы з інваліднасцю, людзі сталага веку і зняволеныя з цяжкім станам здароўя. Алесь Яшчанка, Белсад. Ордэн Айчыны, медаль за працоўныя заслугі, расійскі ордэн дружбы і ордэн Асамблеі СНД. Да гэтага спісу узнагародаў старшыні Савета Рэспублікі Наталлі Качанавай дадалі яшчэ і нагрудны знак 80 гадоў вызвалення Гомельскай вобласці ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў.
Узнагароду чыноўніцы уручыў старшыня гомельскага аблвыканкаму Іван Крупко. Узнагароджанню нагрудным знакам 80 гадоў вызвалення Гомельскай вобласці ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў падлягаюць ветэраны вайны і вязні лагераў, беларусы і замежнікі, якія бралі ўдзел у вызваленні Беларусі. Акрамя таго, вайскоўцы і работнікі дзяржорганаў, якія ўнеслі значны ўклад у патрыятычнае выхаванне. Беларускія студэнцкія атрады возьмуць удзел у будаўніцтве Байкала-Амурскай магістралі ў Расіі. Прапагандысты адзначаюць, што ўсе выбраныя для гэтай місіі маладыя людзі прайшлі сур'ёзны конкурс. За цяжкую працу абяцаюць неблагую аплату, бясплатнае харчаванне і рамантычныя ўспаміны. Што не так з гэтай прапановай і якія альтэрнатыўныя магчымасці адукацыі і працы ёсць у беларускіх студэнтаў? Наста Пешанькова. Дорогой студент, ну извини, пожалуйста, ну вот родине надо камни убрать. На дзяржаўным тэлебачанні пачалі агітацыю студатрадаў беларускіх маладзёнаў за, як яе называюць у сюжэце, годную плату, заахвочваюць сажаць бульбу, праполваць палі і збіраць камяні. За месяц працы студэнтам абяцаюць ад 400 рублёў. Такая танная праца – гэта заўсёды для любых працадаўцаў, прадпрыемстваў такая дапамога. Яны, конечно, вельмі рады, што прывезуць ім студэнтаў, па магчымасці неалкаголікаў, якія могуць працаваць з жаданнем зарабіць нейкія грошы за лета. Што праўда, працу студэнтам прапаноўваюць не толькі ў калгасе. Сярод магчымых профіляў экалагічны, педагагічны, сервісны ды будаўнічы. Апошні нібыта гарантуе і добры заробак. Гэтак да 1000 рублёў у месяц плацілі маладзёнам, якія працавалі на будоўлях атамнай электрастанцыі ў Астраўцы. Тых жа, хто асабліва адзначыўся, нават накіравалі ў замежныя працоўныя выправы на аб'екты ў Расію. Привет, белорусским студенческим отрядам из Москвы! Адным з такіх праектаў у Расіі, у якім сёлета прымуць удзел 50 белорусских студентов, стане будоўля на Байкало-Амурской магистрали. Действительно, конкурс большой был, и на них возлагается большая надежда. В них очень верят, поддерживает вся страна, все студенческие отряды. Мы знаем, наверное, буквально каждого, кто поедет, потому что мы гордимся им, мы верим, что они покажут действительно достойный уровень на Российской Федерации. У советские часы чыгунку працягласцю больше як 4000 километров будовали зняволеныя ГУЛАГу. Причем у 2021 годзе расійскія ўлады пастанавілі вярнуцца да гістарычнага мінулага. На БАМ скіравалі не менш як 600 вязняў. У прыватнасці ім прапанавалі працаваць рознарабочымі, бетоншчыкамі і арматуршчыкамі. Гэтыя ж пасады, што не патрабуюць высокай кваліфікацыі, звычайна займаюць і студэнты з будатрадаў. Калі просто можна паехаць там в Расію ў будатрад, это не цікава. А вось БАМ гэта нешта, на чым можна зрабіць гэтыя нейкія ідэалагічныя узгадкі, лишний раз там які-нибудь одарёнак што-нибудь скажа про романтыку і так далей, хаця, безумоўна, романтыкі ў гэтым мала. У сваю чаргу у чэрвені ў Беларусь прыедуць удзельнікі расійскіх студатрадаў. Яны прымуць удзел у будаванні патрыятычнага цэнтру ў Берасці. Менавіта гэтую магчымасць працу ў замежжы праўладныя актывісты прадаюць найбольш актыўна. У той жа час моладзевы актывіст Яўген Караулу адзначае, што беларускім студэнтам варта глядзець у бок еўрапейскіх праграмаў. Менавіта яны, зазначае ён, даюць найбольш магчымасцяў. Там бываюць розныя праграмы, дзесьці працаваць у доме для пожилых людей, дзесьці працаваць у школах. Праграма она дазволіла мне пазнаёміцца з Евросоюзом, Румыніяй, завесці новые знаёмства, узвысіць мой узровень ангельскай, шмат пападарожнічаць. На тым, каб міжнародныя абмены і стажыванні былі больш даступныя для беларускіх студэнтаў, цяпер працуюць і дэмакратычныя сілы. Еўрапейская супольнасць, яна якраз зараз такі перыяд, калі яны шукаюць беларусаў, калі яны запрашаюць беларусаў менавіта на іх івенты, на іх канферэнцыі, на іх валантарскія магчымасці. Заўсёды можна напісаць нам на закрытыя скрыні, на мэйл, у Інстаграм, у Тэлеграме. Я заўсёды адчыненая, буду вельмі распаложана заўсёды дапамагчы з пошукам гэтых магчымасцяў. Днямі офіс Светланы Ціханаўскай абвясціў пошук кандыдату на стыпендыю ва ўніверсітэце менеджменту ў Інсбруку. Праект пакрывае 11 000 еўро на праграмах бакалаўрыяту і магістратуры. Заяўкі прымаюцца да 31 траўня. Наста Пешанькова, Белсат.
Разбивали и ломали себе пальцы на руках и ногах. Пресс-служба Министерства унутраных справаў паведаміла пра затрыманне групы ашуканцаў. Яны наносілі сабе траўмы, каб атрымаць выплаты па страхоўках. Кіраўніком групы самаакалечаных назвалі 36-гадовага жыхара Магілёўскай вобласці. У групу з 9 чалавек уваходзілі ягоныя сваякі і знаёмыя ва ўзросце ад 28 до 50 гадоў. В различных местах пребывания в квартире, на даче и прочих умышленно причиняли себе травмы пальцев рук и ног, предварительно вводя инъекции обезболивающего. Затем обращались в учреждения здравоохранения для фиксации травм, где получали подтверждающие медицинские документы, а по ним страховые выплаты из-за травмирования в быту. Я застраховался на 13 300 белорусских рублей, после чего сами себе нанесят травм, вред здоровью, получил за каждую травму по 50 000 белорусских рублей. Паводле сілавікоў атрыманыя даходы падазраваныя выдаткоўвалі на будаўніцтва і набыццё жылля, транспарту, а таксама давалі знаёмым у доўг пад працэнты. Цягам 2 гадоў такая схема прынесла затрыманым каля 550 000 рублёў. У дачыненні затрыманых распачалі крымінальныя справы. Гэта прывядзе да гуманітарнай катастрофы. Гендырэктар Всесветнай арганізацыі здароўя Тедрос Гебрейесус заклікаў Ізраіль адмовіцца ад наступу на горад Рафах у сектары Газа. Пра тое, што цагаль увойдзе ў Рафах, незалежна ад дасягнення пагаднення з Хамасам, заявіў напярэдадні прэм'ер-міністр Ізраілю Беньямін Нетаньягу. Супраць гэтай аперацыі выступаюць ЗША і Францыя. Паўнамаштабны наступ на гэты горад можа пачацца ўжо ў найбліжэйшыя дні. У сваю чаргу генеральны сакратар ААН Антоніо Гутэрэш папярэдзіў, што штурм Рафаху будзе, цытата, невыноснай эскалацыяй. Пра іншыя падзеі ў свеце Руслан Ігнатович. Адэса ўначы чарговы раз зазнала расійскую атаку балістычнымі ракетамі. У выніку, прынамсі, 14 чалавек пацярпелі. Аднаго з іх шпіталізавалі з траўмамі сярэдняй ступені цяжкасці. Іншым дапамаглі на месцы. Пад удар трапіла цывільная інфраструктура. Пашкоджаны тэрмінал і аддзялення новай пошты, найбольшай кампаніі для экспрэс-дастаўкі грузаў і дакументаў. На месцы трапляння ракеты пачаўся пажар. Як паведаміла прэс-служба кампаніі, сярод работников потерпелых няма. Дзярждэпартамент ЗША пацвердзіў выкарыстанне Расіяй хімічнай зброі ва ўкраіне, хлорпікрыну. Гэта парушае канвенцыю аб забароне хімічнай зброі. У Дзярждэпе адзначылі, ужыванне такіх хімічных рэчываў супраць ЗСУ не было адзінкавым. Хлорпікрын – гэта вадкасць, выпарэнне ад якой уздзейнічаюць на скуру і слізістыя, а ў высокай канцэнтрацыі выклікаюць канвульсіі цягліцаў дыяфрагмы. Упершыню яго ўжылі нямецкія войскі падчас Першай сусветнай вайны. У Маскве на Паклоннай гары тысячы людзей прыходзяць на выставу вайсковай тэхнікі, захопленай расійскімі акупантамі ва ўкраіне. У экспазіцыі паказаныя нямецкі танк «Леопард-2», амерыканскі «Абрамс», баявыя машыны «Брэдлі» і М113, а таксама іншая бранятэхніка заходняй вытворчасці. Москвичы и гости российской столицы не хаваюць эйфории. Надо обладать очень большой храбростью, чтобы против такой техники воевать. Все люди пришли для чего? Не просто по танкам полазить, а посмотреть, что это правда, что они горят. Хваленые Абрамсы, хваленые Леопарды, Брэдли, что все горит. Горит от рук русского солдата. Впечатляет, конечно, очень большое количество стран помогают Украине. Все это печально. Как хорошо мы воюем, я смотрю, много техники подбиваем, побольше бы их подбивать и быстрее бы закончить войну. Вядомы журналіст Аркадь Бабченко, каментуючы гэтую выставу, заявіў, цытата, што расійскі рэйх крышталізаваны цалкам і канчаткова. Чарга на ўваход дасягае 30 хвілінаў, з дзеткамі прыходзяць, Я вось у прынцыпе не магу уявіць, як 5гадовую дзяўчынку нібы на свята з шарыкамі можна прывесці на гэтае поле смерці, паказваць рэчы, у якіх забілі людзей. А вось, дачушка, паглядзі, а вунь там кроў запеклася, а вунь там мазгі. Як здорава, як весела, сямейнае свята,
Гонар, веліч, прыўкрасная Расія будучыні. Усяго на гэтай выставе прадстаўленыя 32 адзінкі рознай бранятэхнікі. Аднаму з танкаў «Леапард-2» арганізатары выставы пагнулі рулю. Навошта гэта зрабілі? Загадка. У Тбілісі штонайменей 15 асобаў пацярпелі. Паліцыя разганяла акцыю пратэсту супраць праекту закону аб замежных агентах, які грузінскі парламент напярэдадні прыняў у другім чытанні. Пратэстоўцы зноў выйшлі на галоўны праспект грузінскай сталіцы да будынку парламенту. Удзельнікі акцыі намагаліся прарвацца праз браму, якая вядзе да будынку, што прывяло да сутычак з паліцыяй. Супраць удзельнікаў акцыі ўжылі гумовыя кулі, слезацечны газ, вадамёты і пярцовыя балоны. У Дзярждэпе ЗША заявілі, што інтэграцыя Грузіі ў ЕЗ і НАТО пад пагрозу праз прыняцце закону аб замежных агентах. Міністр замежных справаў Украіны Дмытро Кулеба паведаміў, што Кіеў можа пачаць перамовы з Масквою пасля першага саміту міру ў Швейцарыі. Уладзімір Зеленскі назваў даты гэтай канферэнцыі – 15-16 чэрвеня. Да ўдзелу запрошаныя і чакаюцца кіраўнікі дзяржаваў і ўрадаў з усіх кантынентаў. Расія і Беларусь на саміт не запрошаныя. Руслан Ігнатовіч, Белсад. У Варшаве збілі беларуску. У нашай суайчынніцы траўма галавы. Паводле каналу «Варшава.гір» прычынаю была расійская мова. Інцыдэнт адбыўся 30 красавіка, паведамляе выданне «Мост». 22гадовая беларуска шпацыравала са сваёй сяброўкай і размаўляла па-расейску, што выклікала негатыўную рэакцыю пары, якая праходзіла побач. Імаверна, яны былі ў стане алкагольнага ап'янення. Жанчына пачала лаяцца на сябровак, ды запатрабавала ад іх вярнуцца ва ўкраіну, а пасля плюнула ў твар. Беларуска ў адказ ударыла жанчыну па ягадзіцах, пасля чаго тая схапіла беларуску за валасы, а ей на спадарожнік нанёс некалькі удараў. Частка нападу трапіла на відэа. Пасля таго, як мінак прыгразіў выклікаць праваахоўнікаў, пара ўцякла. Пацярпелая звярнулася ў паліцыю, праваахоўнікі пачалі расследаванне. У Киеве дэмантуюць помнік у гонар Пераяслаўскай рады пад былой аркай дружбы народаў. У далейшым манумент будуць захоўваць у Дзяржаўным музеі авіяцыі. Раней тут была знесеная скульптура двух рабочых, якія сімвалізавалі ўз'яднанне Расіі і Украіны. Ці чакае тая ж самая доля саму арку? І што пра дэмантаж помніка думаюць жыхары Кіева? Мае калегі раскажуць. У Киеве часткова дэмантуюць усталяваны за саветамі помнік. З-пад аркі дружбы расійскага і украінскага народаў прыбіраюць гранітную кампазіцыю, якая, уласна, і сімвалізуе гэтае сяброўства. Пасля поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну такое рашэнне прынялі дэпутаты Кіеўскай рады. Першым знеслі манумент украінскага і расійскага рабочых, якія трымаюць савецкі ордэн дружбы народаў. Помнік усталявалі ў 1981 годзе ў гонар Пераяслаўскай рады, сходу прадстаўнікоў запарожскага казацтва, які ў 17 стагоддзі склікаў гетман Богдан Хмельніцкі. Тады было прынятае рашэнне аб саюзе украінскага казацтва з маскоўскім царствам. Тытанавая арка сімвалізуе вясёлку, якая на задуму архітэктараў паказвае аб'яднанне Украіны і Расіі. Пам'ятник же не про Хмельницького, а про приєднання. Помнік жа не про Хмельницкага, а про далучэнне Украіны да Расіі, якое падавалася пад маркай аб'яднання. Гэта было далучэнне. Спачатку, магчыма, там і планаваліся з украінскага боку нейкія больш раўнапраўныя адносіны, але ўжо на самой радзе было зразумела, што ніякага раўнапраўя не будзе. Нашы журналісты спыталі ў кіеўлянаў, як яны ставяцца да дэмантажу помніку. Чесно, не в контексті. Шчыра, не ў кантэксце з нагоды Пераяслаўскай рады, але з нагоды дэмантажу аркі дружбы народаў нават быў бы не супраць, таму што няма дружбы тых народаў ужо. Сегодня так политики скажут, завтра скажут дружите. А народу, ну вот оно как, я даже не знаю, не как стадо какое-то. Что им прикажут, то они будут делать. Скажут бандеры туда поставить, поставят. Ну, поставят арку дружбы з Америкой поставят. Я навіть не задумувалася на цю тему. Я нават не задумвалася над гэтай тэмай. Нашмат важней на дроны збіраць і дапамагаць войску.
Дэмантаж гранітнага манумента можа заняць некалькі дзён. Канструкцыя даволі масіўная, важыць каля 7 тонаў, кажуць улады сталіцы. Подальшому її буде вирішуватися її доля. У далейшым будзе вырашацца яго лёс, і, магчыма, пэўныя спецыялісты, звязаныя з музейнай працай, з культурнай працай, знаўцы гэтай прафесіі, гэтага кірунку дзейнасці, маглі б разглядаць гэты манумент у якасці пэўнай экспазіцыі ў тым ці іншым музеі. Што ж тычыцца аркі, сёлета ў красавіку Міністэрства культуры Украіны пазбавіла яе статусу помніка гісторыі. Гэта дазваляе дэмантаваць аб'ект. Архітэктар Анатоль Фролоў лічыць, што такое рашэнне ні на што не паўплывае, паколькі усталяваны побач пешаходны мост быў добра ўмацаваны. Все забывают, что эта территория была кладбищем 9-13 века. И в советский период плюнули на кладбище, сравняли, вырыли эту территорию, сделали площадку и забыли про кладбище. Кіеўскія ўлады дадаюць, што арка дэмантаваная не будзе, бо яна застаецца адной з візітных картак Кіева. Раней яе перайменавалі ў арку свабоды украінскага народу. Уладзіслаў Корсак, Юлія Макаранка, Дмітрий Деркач, Белсат.